Вельмі важное пытанне, выйдуць на волю, яны будуць вывезены, выдварены з Беларусі, дэпартаваныя з Беларусі, як вы фактычна іх, ці яны застануцца ў Беларусі, і ці гэтае пытанне нейкім чынам, як вам падаецца, абмяркоўваецца прадстаўнікамі Злучаных Штатаў Амерыкі, ці могуць яны паўплываць на тое, каб гэтыя выдварэнні не адбываліся, каб у людзей было права застацца ці выехаць? Гэта пытанне паднімалася і на мінулых перамовах, вось калі выпускалі нас, пра гэта мне казаў асабіста Джон Кол, што яны гаварылі пра тое, што ці будзе магчымасць беларусам застацца у сябе на радзіме, тым, хто хацеў бы, ці хто мае такія нейкія прычыны, бо у кого бацькі хворыя, у кого яшчэ нейкія прычыны. Не ўсе хочуць, не ўсе так надта імкнуцца выехаць, скажем так. У кагосьці там тэрмін застаўся 2 тыдні, скажем, да заканчэння гэтага тэрміна таксама. Вось, і людзі па-рознаму бачаць сваю будучыню, і гэтае пытанне падымалася, было адкінута Лукашэнкам. Вось, зараз, сыходзячы з таго, што казаў Лукашенко там пару дзён таму, то відавочна, што тут пазіцыя троху змяняецца, і верагодна, што тым, хто будзе амніставаны, будзе прадастаўлена такая магчымасць застацца ці выехаць. Але як гэта будзе, якія памеры, якія формы, мы гэта ўсё бачым самыя бліжэйшыя дні, бо я спадзяюся, вельмі спадзяюся, што на гэтым тыдні сапраўды вялікая партыя беларускіх палітзэкаў выйдзе з турмы.